Прывітанне сеці, з вами Малгарэта і вітаю ў сваім логаве. Па-першае, я хацела выбачыцца перад вамі за тое, што ў пятніцу не было відэа. Шчыра кажучы, мяне папросту не хапіла часу для таго, каб яго дарабіць, і гэтае відэа вы бачыце сёння, менавіта з гэтай прычыны. А па-другое, як вы ўжо пэўна заўважылі, сёння мы вяртаемся да ўжо звыклага фармату. Не хвалюйцеся, відэа кшталту таго, што выйшла тыдзень таму, я таксама буду выкладваць. І ўвогуле крыху эксперыментаваць з фарматам, таму што мне падаецца, гэта крыху неразумным рабіць відэа на выключна адну тэму. Нягледзячы нават на тое, што адзенне я ў сваіх відэа дэманструю рознае. І адзначыўшы гэта, прапаную павольна пераходзіць да тэмы сённяшняга відэа. Справа ў тым, што я як чалавек, які пільнуе моду і таксама цікавіцца рознымі стылямі, мо заўважаю крыху больш за астатніх, таму што у мяне за апошнія гады склалася некаторае бачанне тых брэндаў, якія будуць з'яўляцца на гэтым канале. Збольшага я маю на ўвазе, бо ў рэшце-рэшт я ўсё ж пяройду да тых брэндаў, якія знаёмыя насельніцтву крыху менш. Але што тычыцца мас-маркету, ёсць адзін брэнд, які мяне, па-першае, больш за ўсё ўражвае, а па-другое, можа пахваліцца найбольш цікавымі і датворчымі мадэлямі адзення. І кажу я, як вы ўжо, напэўна, заўважылі па назве гэтага відэа, пра такі брэнд, як Катон. І калі я кажу пра найцікавейшыя мадэлі, я ні на каліўцы не перабольшваю. І сёння вы гэта ўбачыце на ўласныя вочы. Хаця дзеля справядлівасці трэба зазначыць, што, незважаючы на цікавасць мадэляў, удалыя з іх далёка не ўсе. І сёння я вам прадэманструю адзін падобны прыклад, які я і ўзяла на памераць менавіта з-за таго, наколькі ён, шчыра кажучы, ідыёцкі. Таму што я, уласна, не магу сабе ўявіць такую фігуру, на якой яно б выглядала прынамсі прыстойна. Сёння будзе шмат сукенак, а таксама я вам сёння прадэманструю, якім чынам тканіна, з якой выраблена тое ці іншае адзенне, ўплывае на тое, як яно выглядае менавіта на фігуры, і якім чынам няўдалая тканіна можа сапсаваць абсалютна ўсё. Таму што ў мяне, шчыра кажучы, не так ужо шмат частак цела, якіх я саромеюся, ці якія мне падаюцца абсалютна агіднымі, і іх, маўляў, трэба прыхоўваць ці штосьці падобнае. Але нават у мяне здараецца такое, што гледзячы на сябе у тым ці іншым адзенні, я думаю, вот раса, здаецца, час займацца спортам. Зноў, быццам бы гэта калі-небудзь штосьці выправіла у маім бачанні сябе. Насамрэч не. І да таго ж я, здаецца, ўжо казала ў папярэдніх відэа, што тканіна насамрэч даволі моцна ўплывае на нашы ўражанні ад таго ці іншага прадмету адзення. Нават калі мы свядома гэтага і не заўважаем. Ну што, паехалі прымерваць. А пачаць я вырашыла з цішоткі. Іх там насамрэч процьма, ад розных формай, малюнкамі, аплікацыямі. Шорты. Люблю шорты. Хаця знайсці для мяне яшчэ складаней, чым нагавіцы. Ідэальныя заднія кішэні – гэта калі адлегласць паміж імі прыкладна такая ж, як шырыня самых кішэняў. Чаму растлумачу ў асобным відэа пра джынсы? Гэтыя сядзяць плюс-мінус, але на стане зашырокія, як бачыце. Ух! І комбо. Мне тут параілі рабіць частку відэа вертыкальна. Ці падабаецца вам такі фармат?
Яшчэ адна цішотка. І яшчэ адны шорты. Надпіс «Не сёння». Спалучэнне колераў прышпільнае, га? А шорты трошкі дзіўныя. Памер, я б сказала, на палову меншы за заяўлены, таму наогул яны цеснаватыя. Кішэні таксама не зусім такія, як маюць быць. Апошняя цішотка і... Як вы здагадаліся, што шорты? Надпіс «Выдумляй» або «Мар». Я ж казала пра цікавыя мадэлі, так? А шорты сапраўдная катастрофа. І распалажэнне кішэняў таксама сумнеўнае. Сур'ёзна, скажыце, што думаеце пра вертыкальныя ўстаўкі. А вось гэта цікавы экзэмпляр. Як вам такая кофта? Стылёвая ж, правда? Мая ўласная падабайка адназначна адыходзіць катону. Надпіс на рукавах, дарэчы, «Станоўчая сіла». На дзіва, фасон на мне выглядае някепска, нават не зацягнуты знізу, што з такой даўжынёй практычна музейная рэдкасць. Яшчэ адна фантастычна прыгожая рэч. Стыль, стыль, стыль! Горача люблю адзенне з характарам і фантазіяй. Тут нават капюшон незвычайны. Як і рукавы. Кайф! Ну вось проста дайце дзве, а лепей адразу 10. А адсюль пачынаюцца сукенкі. І той пачатак атрымаўся сумнеўны. Выпраўляем сілуэт на той, які мог бы быць удалым, а не сапраўдная трывога не мог бы. Сукенка нумар 2. Дзіўнаватая мадэль, як на мою думку. То бок яна мне пасавала і была б нават прыгожая, каб тыя рукавы ўсё не сапсавалі за нейкім чортам. Хто ўвогуле вырашыў, што гэта выдатная ідэя, мне цікава. Завязачкі на стане зробленыя амаль у выглядзе гарсета, дарэчы. А вось прыклад сукенкі з няўдалай тканіны, але з прыгожым сілуэтам. Ну што, таксама заўважылі ўсе часткі сябе, у якіх не ўпэўненыя? Акцыя «Пакутуйма разам». Бачыце тканіна, якая тоўстая насамрэч? А выглядае... А вось як такія сукенкі маюць выглядаць. Дзве вялікія розніцы, правда ж?
лаканічна і прыгожа, бо не падкрэслівае непажаданыя часткі арганізма. Такую і на абцасах, і з кросамі. Прыгажосць? А вось трошкі больш спартыўны варыянт таго ж крою. Напісана «загрузка», «загрузка». І гэтая сукеначка спадабалася б мне нават больш за папярэднюю, каб не адно «але». Яна відавочна разлічаная не на мае 1,60 м. Аж выглядае як. І нарэшце абяцаны мною кашмар, у якім не так пайшло ўсё, што магло пайсці не так. Пачынаючы з расфарбоўкі, скончваючы найцудоўнейшым кроем. Якасны касплэй раяльнага футарала. Чамусьці ў кветачкі. Ну што, паважанае спадарства, я спадзяюся, што вы ўбачылі шмат чаго цікавага ў гэтым відэа, а таксама, мабыць, даведаліся пра штосьці карыснае, пра што нават не задумваліся дагэтуль. Калі так, стаўце, калі ласка, гэтаму выпуску падабайкі, ну, або абурайкі, бо гэта таксама важна для таго, каб адсочваць вашае стаўленне да таго, што я раблю. Пашырайце гэтае відэа, калі яно вас дастаткова зацікавіла, а таксама падпісвайцеся на гэты канал, калі хочаце ўбачыць яшчэ падобнае. І калі будзеце гэта рабіць, не забудзьцеся пазваніць у званочак, бо ён дазваляе вам адсочваць з'яўленне новых відэа на гэтым канале. Ну што, спадарства, спадзяюся ўбачыць вас у наступным выпуску. Да пабачэння!